Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А маім суразмоўцам сёння будзе эканаміст, сябра працоўнай групы па падатковай рэформе Ярослав Романчук. Добрый день, Ярослав. Прывітанне. Першы раз мне нехта запрашае ў гэтай якасці. Шчыра кажучы. Як сябра падатковай працоўнай групы. Дарэчы, а працоўная гэта група, наколькі я разумею, пры Мінфіне працоўная? Не, яна пры ўрадзе, але зноў каардынацыя Мінфіна. Таму паседжанне праходзіць у Мінфіне, апошняе было недзе больш за год таму, недзе ў красавіку 2020 года. Ну так что вы хочете? Год тому збіраліся, уже все забыли, что есть коронавірус ёсць быў, і таксама розныя пытанні такія, тым больш урад казаў, што мы падаткаў павышаць падаткі цяжа не будзем, але зноў адно кажа там міністэрства фінансаў, другое дыктуе жыццё. І тое, што адбываецца сёння, гэта сведчыць пра тое, што па сутнасці ўсе гэтыя абяцанкі-цацанкі гэта не пра сур'ёзнасць, гэта не пра тое, каб паважаць, шанаваць нейкае за слова, а просто вось так злажылася. Але наконт абяцанак цацанак, дарэчы, добра прыгадалі. Зусім недавно прайшоў, як там было сказано, гістарычная падзея, усебеларускі народны сход, падчас якога там прагучалі такія ўжо абяцанкі, што чакае, як там было сказано, бізнес, які там, скажем сказать, дрэнна ставіцца да дзяржавы і выжигаць будем калёным жалезам. Ну дык вот, я так разумею, что это было для, вот вы як чалавек дасведчаны, ведаеце практыку стасункаў дзяржавы і бізнеса. Гэта было для такога, як кажуць, чырвонага слоўца сказана, ці варта чакаць, што сапраўды зараз будуць выпаліваць усё, не толькі апанентаў улады, але і бізнес-апанентаў. У меня такое ўражанне, што Александр Лукашенко ставіцца да бізнеса вось так. І он кажа, ну вось моя поляна, мой шэрвудскі лес, альбо моя там нешта там месца, где можна пажывіцца, я допускаю вас сюды, вы пасіцеся, там набираеце жырку, але зноў правіла гульні такія, як он некалі казаў, в 2018 годзе было ў снежані паседжанне, там пашыранае спатканне з Лукашенко, дзе ён сказаў: слухайте, вось бізнес бізнесам, але палітыка зусім іншая справа. І он там вельмі жорстка так сказаў, гэта свае там і па мордзе можна атрымаць, і нават яшчэ больш жорсткую размову. І сёння, вось пасля того, як адбыліся падзеі 2020 года, ён палічыў, што і прадпрымальнікі, і бізнесоўцы, і банкіры, усе, замест таго, как пасвіцца і рабіць згодна з гэтымі правільнымі гульні, якія агрэсны для бізнесу, яны выйшлі за гэта пасбіжжа, за гэты лес і сказалі, а гэта таксама і наш лес. І вось тут же былі зарваны ўсе гайкі, усе там паляцелі дамоўленасці, і дырэктыва номер 4, дэкрэт номер 7, і праграма развіцця прадпрымальніцтва. Ён скажа, ах, вы так, ну тады па мордзе атрымлівайце. Наце вам па мордзе банкіры, наце вам па мордзе там скала і буйны бізнес, які таксама быў вось у гэтым вось в гэтым кантэксце быў замешаны, а таксама прадпрымальнікі вось праз каго? Праз камітэт дзяржаўнага контроля. Я не думаю, што вось гэтыя рэчы, якія па сутнасці з'яўляюцца відавочнымі інструментамі ліквідацыі індывідуальных прадпрымальнікаў як класу, яны дойдуць да якага завяршэння. Таму што, ну, а хто будзе потым, калі 500 000 людзей выйдзе на плошчу, да, плошчы гарадоў, хто за гэта будзе адказваць? Хто панясе адказнасць? Гэты момант мы крыху пазней, але як таму, што, Дмітрий, што сёння няма тых дамоўленасцяў, той норматыўнай базы, якая бы казала, вось гэтыя фішкі, і за гэтыя фішкі ўлады не выйдуць. Фішак няма. Вось рэальнасць сённяшняга дня. Такім чынам, мы вяртаемся да нагоды, з якой мы сёння сустрэліся. Гэта прапановы камітэта дзяржаўнага кантролю, якія ён накіраваў у Міністэрства фінансаў. Гэтыя прапановы датычацца будучай працы індывідуальных прадпрымальнікаў.
інакш кажучы, дробнага бізнесу, да? Ну, гэта самазанятыя больш, чым дробны бізнес, таму што малы бізнес, мікрабізнес ёсць, гэта ічны юрыдычны статус. Сёння недзе 270 тысяч індывідуальных прадпрымальнікаў у розных сферах працуюць, недзе 45% працуе ў рознічным гандлі. Але зноў, калі вось комплексна гэтыя ўсе рэчы будуць прыняты, то працаваць проста будзе немагчыма. Некая частка зыдзе ў цень, некая частка пачне дамаўляцца з так званымі дахамі, крышамі, нехта будзе зноў на свой рызыка працаваць у цёмную, чорную, вось будзе некая атмасфера такая вось ліхіх 90-х, вось, але асноўная частка, калі палічыць проста якія кошты, да, то яны працаваць проста не будуць, яны зыдуць з рынку, а зноў гэта колькі гэта людзей можа быць, ну недзе там 200 тысяч прымальнікаў, ну не там 150 тысяч, калі зыдуць, таму што не будзе сэнсу проста працаваць з такімі коштамі, так, сябры гэта іх сем'і, гэта іх наёмныя працаўнікі, гэта те людзі, якія так маюць крыніцы даходу з працы індывідуальных прадпрымальнікаў. І вось мы маем 500 000 людзей, якія безумоўна будуць вось пайдуць пад нож менавіта гэтых працэдураў. І той факт, што Міністэрства фінансаў не прыняло рашэнне, а само не выносіць рашэнне праз сябраў Рады па падаткавай рэформе, сведчыць пра тое, што там таксама ніякага кансенсусу і згоды или некага жадання падтрымаць прапановы генералаў КГК няма, таму што не разумеюць, што перш за ўсё гэта крыніцы паступлення ў бюджэт, гэта людзі, якія не будуць мець сродкаў да існавання, яны прыйдуць у бюджэт, дайце нам грошы. Заняць іх таксама няма магчымасці, таму што ў нас старая архаічная сістэма вытворчасці і структура рынка працы. Значыць так, людзі будуць з'язджаць, альбо людзі будуць працаваць у шэрай сферы. І гэта таксама тыя наступствы, з якімі Міністэрства фінансаў, думаю, не пагаджаюцца. Таму я думаю, што большасць, велізарная большасць сябраў працоўнай групы, я упэўнены ў гэтым, да 5 сакавіка прышлі сваю ацэнку гэтых прапановаў, і моя ацэнка, безумоўна, крытычна, катэгарычна негатыўная. Я апішу сацыяльныя наступствы, фінансавыя, эканамічныя, перш за ўсё такія вельмі важныя наступствы, якія тычацца выканання, напрыклад, адукацыйнай працы, вось прамоцыі, прасоўвання ідэі прадпрымальніцтва. Таму што такія самазанятыя людзі? Людзі, якія там на свой рызыка, на свой страх бяруць нейкія фактары вытворчасці, вось прабуюць сябе ў там у гандлі, у нейкіх паслугах. Гэта базавая такая школа прадпрымальніцтва і бізнесу. Без яе штучна стварыць нейкія ПТУ, каб вучыць прадпрымальніцтву, нельга. І калі мы выражам гэтых людзей, па сутнасці мы выражам тое, як бы кажа, вось такое плодародную глебу для таго, каб там вырастаў малы і вогуле нацыянальны бізнес. І гэтым вось, калі мы кажам, колькі трэба грошаў, каб стварыць одно месца працы, там ад 40 до 60 тысяч $. Ну, глядзіце, калі КГК і там Рада міністраў, адміністрацыя прэзідэнта зацвердзяць менавіта вось такую прапанову, ну тады страты для бюджэту, для краіны можна палічыць не толькі праз падаткі, гэта такая вельмі як бы кастрыраваная рэч, а праз тыя месца працы, якія ўжо існуюць, праз тую сеціва структуры прадпрымальнікаў, якія працуюць па сутнасці ва ўсей эканоміі, па ўсей краіне, і гэта мільярды $, страт праз на 5 гадоў. Такім чынам выкананне пяцігодкі, выкананне сацыяльных паказчыкаў, стварэння месц працы і таму далей без прадпрымальнікаў немагчыма. Я думаю, што Мінфін гэта разумее, Рада міністраў гэта разумее. І тут зноў вастраецца барацьба паміж генераламі, людзьмі, якія паміма вось амона эканоміка, амона права з аднаго боку, і тымі людзьмі, якія вось стараюцца нейкім чынам захаваць нейкі баланс з пасылкамі на навуку, з пасылкамі на эканамічную гісторыю і перш за ўсё з пасылкамі на тую сітуацыю, якая існуе на ўзроўні там раёнаў, невялікіх гарадоў. Вось менавіта яны будуць першымі у калейцы за дзяржаўнымі датацыямі і субсидиями. Ярослав, просто
удакладнюся канчаткова, калі мы кажам про індывідуальных прадпрымальнікаў, вот вы гэта показываете як в прынцыпе школа бізнеса, як людзі, якія вось толькі вот пачынаюць нешта там купляюць прадпрымальніцтва, але наколькі я разумею, у разуменні Лукашэнкі гэта ўсё, як ён іх назваў некалі, вшывыя блохі, якіх трэба знішчыць. І ні про якую школу, ні про што там не... Трэба разумець сацыяльна-эканамічны кантэкст таго, дзе мы сёння жывем. Так? Лукашенко просто, ён як бальшавік ленінец, ён не разумее, як рынкавая эканоміка функцыянуе, таму што нехта з гэтых генералаў, дарадцаў, якія вельмі маюць такі зноў бальшавіцка-савецкі падыход да прадпрымальніцтва, яны сказалі, што вось прадпрымальнік гэта той чалавек, які там 90% у цяненні, плаціць падаткаў, ён дрэнны, ён там труціць людзей, трэба яго кантраляваць, там акцызнымі маркамі заляпіць, трэба ідэнтыфікацыйнымі маркамі заляпіць, сертыфікатамі, ліцэнзіямі, таму што гэта пагроза. Вось, і калі з гэтага пункту гледжання падыходзіць, як ён бачыць у кожным прадпрымальніку нейкі там крыніцу там таксічнасці для эканомікі, для сацыяльнага жыцця, тады так. А калі паглядзім, хто такія прадпрымальнікі, як яны працуюць, у якіх варунках, з якімі рызыкамі не сутыкаюцца і як працуе канкурэнтнае поле ўнутры краіны, ведаеце, я ўжо там 5 гадоў недзе мы там з прадпрымальнікі падымаем тэму цюбіцеек, яна не вырашаецца. Падымаем тэму налоговых ільгот, які разбурае гэта канкурэнтнае поле, не вырашаецца. Канстытуцыйны прынцып, гэта ўжо пацвердзілі не толькі прадпрымальнікі індывідуальныя, усе па сутнасці асацыяцыі бізнесу кажуць, няма ў нас роўных варункаў працы для прадпрымальнікаў, для малога бізнеса, юрыдычных асобаў, сябраў канцэрнаў, холдынгаў, няма. Калі б гэта вот адзін падатак для ўсіх аднолькавыя, як я, як сябра гэтай групы, зрабіў прапанову глыбокай падаткавай рэформы, дзе ўсе роўныя, універсальна, дзе чыноўнікі не кажуць там, вот прадпрымальнікаў толькі павінна быць, гэта аптымальна. Гэтай сферы працы трэба ліцэнзаванне, таму што гэта вось некая пагроза. Там няма вось навуковага падыходу, няма ацэнкі рэгуляторнага ўздзеяння, няма напрыклад, было бы трэба зрабіць фокус-групу, у якім бы можна было бы зразумець, колькі людзей страціць працы, колькі застанецца на рынку пасля таго, як менавіта такія прапановы камітэта дзяржкантроля былі зроблены. Генералы робяць адно, навукоўцы, іншыя чыноўнікі і навука трэба, каб рабіла сваю справу. І калі у Лукашенка будзе на стале вось такі расклад, альбо у міністра, там, прэм'ер-міністра, што вось калі гэта прапанова будзе прынята, з Беларусі з'едуць там 100 000 чалавек, актыўных прадпрымальнікаў разам са сваімі дзецьмі, з сваімі капіталамі, гэта вось такі ўплыў будзе мець на рынок працы, на попыт, ВУП краіны вось праз гэта зменшыцца там на 2%, прынамсі, так? Гэтыя людзі не будуць са сваімі капіталамі, мазгамі, ідэямі працаваць на іншыя краіны і ўжо ніколі не вернуцца ў нашу краіну. Гэта дэмаграфічная праблема паглыбіцца, бюджэт будзе мець яшчэ большы дэфіцыт і ўрэшце рэшт, што мы атрымаем? І зноў, калі вот няма партнерства, няма інклюзіўнасці, калі вось мы сядзім і у нас одна краіна, кажуць, як у нас год нацыянальнага адзінства, не? Ну, калі нацыянальнае адзінства, тады тыя людзі, якія з'яўляюцца вытворцамі, якія з'яўляюцца прадпрымальнікамі, якія з'яўляюцца іждзенцамі бюджэту, сядзелі за адным сталом і дамаўляемся, як зрабіць так, каб усім было гарманічна. Але калі дзяржкантроль робіць так, што на адних там калёнай смалой, жалезам гэтым калёным выжыгаць іх, а хто прыйдзе на гэта месца? І такое ўражанне, што вось гэтыя людзі, якія там рабілі нам 20-й год, якія сёння робяць такія прапановы, ім здаецца, што вакол Беларусі стаяць тоўпы інвестараў, прадпрымальнікаў, якія проста жадаюць вайсці ў нашу краіну, прывезці мільярды даляраў, заінвеставаць, і гэта эканоміка быццам паляціць як там Boeing 777. Ну, такога не бывае. Ну, наконт года, ведаеце, нацыянальнага адзінства, дастаткова паглядзець перадачы Азаронка, пачытаць Мукавошчыха ці вот лепшую газету Беларусі «Мінская праўда», і ўсё пра год стане зразумела. Але вы сказалі пра тое, што, скажем, вот
пастаянная працоўная група по падатковай рэформе. Вы як сябра этой групы будете даваць свае парады. Вы тут рассказывали про тое, што і ў кабінеце міністраў разумеюць усе. Не ўсе. Ну, у сэнсе пагрозы, якія ёсць у гэтых прапановах, усе не ўсе, але разумеюць. І таму будете вось супраць. Тым не менш, вот Грыша Шарапаў, не ведаю, ведаеце, не ведаеце, яго пытаецца у вас, Ярослаў, як па-вашаму, наколькі хутка могуць увесці новыя вясёлыя абяцанкі-цацанкі для прадпрымальнікаў? Мой ранейшы досвед, як ІП, гаворыць, што могуць і вельмі хутка. Я так працягну, не зважаючы на рэкамендацыі Романчука і стаўленне там кагосьці з Саўміна. Ведаеце, могуць і заўтра ўвесці, таму што у нас як бы такое становішча як бы вайны, так, і тут грамадзянскага там пакою нейкага гармоніі няма. Спроба была, вось не спроба нават, а была магчымасць, яна была уладамі вось схавана, і не была такой магчымасці. І зноў, хто за гэтым усім стаіць? Ось людзі ў пагонах, альбо там амонная эканоміка з аднаго боку, яны вось ціснуць, ім далі загады, яны іх выконваюць. Але зноў, гэтыя людзі, напрыклад, сёння бы маглі бы, калі бы хацелі, так, яны бы маглі друкаваць там 5 мільярдаў рублёў для таго, каб забяспечыць абароткай усе прадпрыемствы, закрыць усе дзіркі. Але чаму яны гэта не робяць? Таму што ёсць нацыянальны банк, які не дазваляе ім гэта рабіць. Ён там гнецца, ён там таксама робіць нейкія, ну, як казаць, як піяніст, які іграе ў гэтай становішчы як можа. Ён не... І ёсць такі падыход, быццам гэта, ну, што яны могуць яшчэ зрабіць для краіны. Яны не ўплываюць на палітычную ўладу, яны не ўплываюць на Раду міністраў. Але той факт, што Міністэрства фінансаў будзе... Таксама, ведаеце, што залежыць ад Міністра фінансаў? Бюджэт выканання, дэфіцыт бюджэту, грошы на тыя выдаткі, якія ёсць. І калі будзе вось там прынята гэты пакет камітэта дзяржкантролю, Міністэрства фінансаў не выканае сваё заданне. Міністр фінансаў атрымае па шапцы. І не будзе створана Міністэрствам эканомікі новыя месцы працы, больш сітуацыя пагоршыцца ў рэгіёнах, нават сітуацыя з бяспекай, таму што людзі, якія вось там Лукашенко кажа, там гэтыя туніяцы ходзяць, бродзяць па гэтым дарогам, а гэтых туніяцаў будзе там раптам на 200-300 тысяч больш. Яны адразу не з'едуць, таму што каранавірус, там яшчэ і локдаўны існуюць. І такім кажуць пра тое, што работы хапае, яны проста работаць не хочуць. Ну так вось такіх людзей, якія не хацелі працаваць і будуць бадзяцца без справы, таму што за 200-300 рублёў у Беларусі ніхто не будзе, гэта не праца, гэта просто такія як павіннасць, вось. Будзе значна больш. І напруга, перш за ўсё, вось вясна будзе там 25 сакавіка, 26 красавіка, 1 траўня, гэта ўсе даты, якія могуць мабілізаваць гэтых людзей супраць бязглуздзіцы ўжо сацыяльна-эканамічнай. І глядзіце, там атрымалі за студзень жыроўкі. Некаторыя людзі скардзяцца за 30% павелічэнне цэнаў на адсоткі. Акцызы павялічыліся, электраэнергія стала даражэйшая, падаткі на лекі пайшлі ў гору, школа і жыццё стала даражэйшае. А даходы людзей у постаці там у прадпрымальнікаў, праз нейкія трансферты з-за граніцы, вось там гастарбайтары таксама праз заробкі сталі меншыя. Я шмат бюджэтнікаў ведаю ў розных галінах, там і жыллёва-камунальных паслугаў, якія атрымліваюць без папярэджання на 100, 200, 300 рублёў менш менавіта ў студзені. З якай такой нагоды? Таму што грошаў няма. Яны, урады, Міністэрства фінансаў кажа, што ну, мы не можам плаціць таму, што няма. Альбо зноў павялічваецца дэфіцыт бюджэту і крэдыты, вось чаго Лукашенко паедзе да Пуціна, альбо зноў трэба зацягваць паясы. Зацягванне паясоў ідзе за кошт людзей. Навошта ў гэтай сітуацыі яшчэ душыць прадпрымальнікаў, якія, ну, там і так яны сёння ў сітуацыі, што там можа там 100 тысячаў і так было б за 2 гады знікне з рынку, таму што няма для іх працы. У людзей попыту такога няма. А проста штучна ствараць себе такога класавага ворага, ну я думаю, што гэта нават Мінфін і Рада міністраў разумеюць, і на Савет бяспекі разумее, Рада бяспекі разумее.
Ну вось, дарэчы, тут адзін з каментатараў піша, што ў яго прыйшла жыроўка на 40%. Вот, 40-30, нават 40 ёсць. Вот менавіта зноў, а людзі што, як мы бачылі ў 2020 годзе, сфера паслугаў, так, там до 70% мелі зберажэнні там на 3 месяцы. Вось 3 месяцы сканчаюцца ў сакавіку-красавіку. Добра, яшчэ людзі маюць там грошы на дэпазітах рублёвых і валютных. Таксама праяданне гэта не стратэгія. І сёння, калі гэта будзе прынята, аптымальныя паводзіны прадпрымальнікаў, закрыццё бізнесу, каб чакаць гэты час, таму што калі ты будзеш працаваць, рызыкі і кошты заб'юць твой бізнес, яшчэ больш пагоршаць твой стан. Дарэчы, мы ўсё кажам, палохаем людзей, вот калі гэта ўвядуць, але вот што ж гэта, мы так ні разу і не сказалі. Такім чынам, вот да прыкладу, пункт першы, адмена адзінага падатка і замена яго УСН. Падатак 16%. Да, 16... Тым, што... Чаму 16? І падвышэнне гэтага падатку да 16% на розныя там юрыдычныя, бухгалтарскія, маркетынгівныя іныя паслугі. Таксама павелічэнне плацяжоў у фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. Ну, вот хтосьці збоку скажа, ну, а што дрэннага ў гэтым? Ну, да прыкладу, вот павелічэнне плацяжоў ФСЗН. Та пенсія будзе большая, чого ты паришся, ты потым болей атрымаеш. Адмена адзінага падатку. А чым ты лепшы за ўсіх астатніх? Чаму у тебя адзіны, а ў мяне там падвойны? Справа ў тым, што логікі няма, так? Калі мы разглядаем вось сітуацыю, што гэта школа, вось стаўленне да прадпрымальніка, які пачынае нейкую там эканамічную актыўнасць, і стаўленне да буйнога прадпрыемства, гэта рознае, таму што у цябе няма такога капіталу, ты не можаш взяць там крэдыт пад 2-3% на развіццё, у цябе няма венчурнага рынку капіталу. Таму гэта, калі вы хацелі б душыць проста вось у карані прадпрымальніцкую ініцыятыву, тады вось менавіта тыя сістэмы падаткавага абкладання, якія ёсць для юрыдычных асобаў. Але чамусьці ва ўсіх краінах, якія былі бедныя, а потым сталі заможныя, так, радыкальна іншы падыход да падаткаабкладання. Нагадаю, што краіна там Паўднёвая Карэя, Ірландыя, Швецыя свайго быў першая палова 20 веку, Злучаныя Штаты першая палова 20 веку, 19 век. Калі мы кажам, што трэба вось у гэтай краіне таксама гэта ёсць такія падаткі, так? Нам трэба не арыентавацца не на тыя стандарты, якія сёння ў іх існуюць, а тады, калі яны былі беднымі, калі не хацелі быць, і тады дзяржава забірала не больш за 15% ВУПу. У Беларусі 40-45% ВУПу плюс яшчэ рэгуляторныя кошты, гэта палова коштаў, плюс яшчэ, калі, напрыклад, паглядзець, вось гэта стандартныя плацяжы, то ад чыстага прыбытку, вось, ну, там 80% трэба заплаціць падатку. Падаткі вот столькі, а можна яшчэ больш, я знаю такія бізнесы, у якіх чысты прыбытак быў меншы за налогавы цяжар. І такім чынам, калі мы сёння вось уведзем гэтыя драстычныя драконаўскія падаткавы цяжар, плюс яшчэ кантрольная нагрузка, плюс рэгуляторная нагрузка, так да таму далей, проста працаваць будзе немагчыма, таму што кошты заб'юць гэты бізнес. А калі яшчэ мы дадамо да гэтага тое, што трэба там з ідэнтыфікацыйнымі маркамі, арэнда ў нас забойча дарагая, крэдыты ў нас недаступныя, вось, тады, ну, а з чаго зарабляць? Вось таму, калі мы вось душым менавіта гэта вось ўзровень базавай прадпрымальніцтва, адкуль будзе гэты ўзровень іншы, таму што з прадпрымальніцтва ў нармалёвай краіне ёсць так, ты складаеш нейкі сямейны капітал, сямейны бізнес. Першы ўзровень зарабляюць на гэтым узроўні, потым ёсць грошы, ёсць ідэі, ёсць разуменне рынку, ствараецца там малое прадпрыемства, ЗАО і розная іншая форма, ідзе інвеставанне, ідзе ўзрост, і магчыма з гэтага вырастаюць і добрыя бізнесы. Але калі няма гэтага базавага ўзроўня, хто будзе вам падрыхтаваць? ПТУ? Будзе выканкамы рабіць месца працы? Зноў нагадаю выснову Міністэрства эканомікі пры падрыхтоўцы да гэтага хуралу 6-га, што толькі 7% месц працы зробленых у краіне высока там доходныя, высокатэхналагічныя. 93% гэта просто там вось 200-300 рублёў і для галачкі-палачкі.
таму толькі прадпрымальнікі могуць это рабіць. Няма ні аднаго гістарычнага прыкладу, калі бы краіна стала заможнай на падставе дзяржплану. Кропка. Тут трэба просто вось, каб былі навукоўцы, якія цяпер маўчаць, калі саюзы прадпрымальнікаў, якія зноў маўчаць, замест таго, каб падтрымаць Жанну Тарасевіч, якая зрабіла, на мой погляд, там гераічную такую вот, хоць і мягкую справаздачу на гэтым хурале, глядзіце, што абарынулася. Трэба, каб все структуры, якія працуюць менавіта ў гэтай сферы структуры развіцця прадпрымальніцтва, узялі і станоўча падтрымалі менавіта прадпрымальніцтва. Згодна са спасылкамі на Канстытуцыю, спасылкамі на дэкрэты указы прэзідэнта, с посылками на законы, якія прыняты, тому что калі ўсе будуць маўчаць, а толькі кажуць, ну, прадпрымальнікаў, няхай іх зарэжуць, яны не патрэбны. Потым прыйдуць за малым бізнесам, потым прыйдуць за там сярэднім бізнесам, і так будзе. І ён не знікне, просто гэта тое, што мы бачым на паводзінах па дачыненню там да брэсцкага акумулятарнага завода, да іншых бізнесаў, гэта просто рэйдэрскі захоп пры дапамозе вось такой рыторыкі, быццам нешта парушаюць там. Дарэчы, вот вы сказали про тое, что ну просто з таких, калі гэта ўсё будзе там уведзенае, прынятае, то для самазахавання любы нармальны ІПшнік, які разумее ўсе рызыкі для яго, каб захаваць сям'ю, захаваць нейкія свае актывы, якія ён уже напрацаваў, і ўвогуле мець магчымасць працаваць далей, яму лепей закрыцца, з'ехаць і дзесьці там распачаць наноў. Але вы як іншы варыянт дзеянняў кажаце пра тое, што ну, вот ёсць такая магчымасць пайсці, як бы мовіць, пад дах пэўных структур, якія крышуюць, як это казалі раней, вот ну пайшоў я пад крышу. І што? Мне выплаты ў ФСЗН будуць меншыя, ці ў мяне падаткі будуць меншыя тады з-за гэта? Мне ж наадварот яшчэ давядзецца плаціць за гэты дах. Не, справа ў тым, што гэты дах і працуе не так. Ты не плаціш падаткаў увогуле, ты плаціш для даху. Гэта практыка Украіны, практыка Расіі, практыка Беларусі. Я быў у бізнесе менавіта ў ліхія 90-е, кіраваў прадпрыемстваў і так ведаю, як гэта працавала. То есть ты не плаціш нікуды і нікому, апроч даха. Дах бярэ на сябе контакты з контрольнымі органамі, з падаткавымі органамі, з сілавымі структурамі. Гэта ёсць камерцыялізацыя сілавых номенклатурных структураў. Гэта шлях да карпаратыўнай дзяржавы, і прыкладам карпаратыўнай дзяржавы являецца фашысцкая Італія. Вось вялікая небяспека таго, таму што ведаеце у нас, што ЗАО Беларусь, калі у нас міністэрства і камерцыя гэта адно і то ж. Лукашенко ў 2015 годзе казаў, што ён трэба гэты канфлікт інтарэсаў знішчыць. Ён гэта не знішчыў, і сёння замест вось акрамя канфлікту, што міністэрства, ведомства і выкалкамы яны займаюцца рэгуляторнай заканадаўчай дзейнасцю, і таксама з'яўляюцца камерсантамі. А сёння вось для сілавых структураў з'яўляецца вось гэта шалёнае поле для самарэалізацыі. І не толькі там міністэрства внутренних справаў, яно мае там ахаронныя нейкія там паслугі, так? Камітэт дзяржкантроля, камітэт там МВД, КДБ, следчы камітэт. У кожнага будзе саблазн зрабіць сабе кармавую базу сярод прадпрымальнікаў, таму што, ведаеце, они не зарабляюць грошы, могуць только кантраляваць. І тут просто яны, гэтыя людзі, прасоўваючы такія прапановы, па сутнасці, як не парадаксальна, не клапоцяцца пра бюджэт краіны, каб больш грошай было для пенсіянераў будучыні, а наадварот, яны каналізуюць гэтыя потокі ў свае кішэні, каб потым пры дапамозе захопу і прыхватызацыі зрабіць захоп прадпрыемства. Таму што вот сёння мы бачым пра фінансавае становішча прадпрыемства, там у разы больш стратаў, няма чыстага прыбытку, няма рынку збыту, просто, а потым скукожваецца, і потым кожны вам аўдытар, кожны антыкрызісны кіраўнік скажа, ну добра, в такім стане гэта прадпрыемства каштуе там капейку. І тут прыйдзе гэтыя людзі, якія назапашвалі грошы пры дапамозе ІП з валізай кэшу і скажа, ну добра, давайте купім, я гэту вось завод забяру за там 22-23 годзе пасля рэферэндуму і буду такім прадпрымальнікам. Найму гэтых людзей, якія працавалі 20 гадоў у якасці там менеджераў, і вось гэта ўжо яго бізнес будзе. Тут не гаворка ідзе пра тое, што прадпрымальнікі не плоцяць грошы ў бюджэт, там трэба зноў ацаніць было, якія
гэта вот шэрая сфера у гэтых канвертах, так, а трэба глядзець у тое, што рэальна будзе адбывацца. Будзе рэальна адбывацца пашырэнне шэрай сферы фінансавання эканамічнай дзейнасці, якая потым прывядзе да крыміналізацыі дзяржавы і да пераўтварэння Беларусі ў нешта сярэдняе паміж Расіяй і Украінай. Вы як ну такі адзін з метадаў, можа быць, адстойваць свае правы, кажаце пра тое, што ну прадпрымальнікам варта было б аб'ядноўвацца, неяк спрабаваць даказваць сваю правату, свае правы і гэтак далей. Перспектыва, якую узначальвае Шумченко, працуе ўжо гадоў 20. Перспектыва, якая абараняе інтарэсы ІП, не ўсіх ІП, рознічнага гандлю. Да, а рознічнага гандлю тым не менш. Вот мае правы абараняюць, але сябрамі перспектывы з'яўляюцца там ці то 2, ці то 3% ад усіх гэтых ІПшнікаў рознічнага, нерознічнага гандлю. Астатнім усім на свае правы, выбачаюся, начхаць, яны будуць працаваць пад дахамі, шэрымі схемамі, ну ці завярнуцца і з'едуць. Дмітрий, это як шмат беларусаў, сотні тысячаў беларусаў у 2020 годзе толькі для сябе адкрылі, што Беларусі няма дэмакратыі, што ў нас не лічаць галасоў, што ў нас менавіта тут ёсць вертыкаль, а ёсць звычайнае насельніцтва. Вось, і гэта такія неафіты ў палітыцы былі. Таксама неафіты ёсць у эканоміцы ў адстойванні сваіх правоў. Так, безумоўна, калі перспектыва іншыя арганізацыі прадпрымальнікаў, асацыяцыі, яны былі там, у них было там сотні тысячаў людзей, там ну, десяткі тысячаў людзей, нават хаця бы 20% усіх, якія працуюць, гэта была бы сіла, якая бы працавала перш за ўсё з кім? Не, можа быць, не з адміністрацыяй прэзідэнта, не з урадам. Працаваць трэба з раённымі выканаўчымі камітэтамі, з дэпутатамі, з раённай, перш за ўсё, тое, што асноўнае з'яўляецца працай, з набыўцамі, з звычайнымі пакупнікамі, набыўцамі тавараў. У кожнага павінен быць там база дадзеных. Як казаў, шмат мы працуем разам з Анатоліем і тлумачым імі, адукоўваем іх, працоўваем іх інтарэсы. Кажу, слухайце, колькі раз вы пра гэтае пытанне звярталіся да сваіх прадпрымальнікаў, да сваіх пакупнікоў? З якой нагодай? Колькі раз вы кантактуеце з выканкамамі, працоўваючы інтарэсы і тлумачыце ім, і в якіх варунках мы працуем? Калі сябрам, стейкхолдерамі, я кажу, выгадаатрымальнікамі такой пазіцыі будуць не толькі самі прадпрымальнікі, і гэта група актыўная, а таксама мясцовыя органы ўлады і мясцовыя людзі, гэта будзе вельмі важная гарызантальная структура, сецевая такое, падтрымкі менавіта такой актыўнасці. А калі такое, вот, напрыклад, Шумченко кажа там, ну, 1-2%. А дзе апошні? Вось сёння ён кажа там, колькі гэтых клічаў былі, колькі ён зрабіў там, колькі абараніў прадпрымальнікаў. Усе сядзяць толькі там, хто піва п'е, хто там у Турцыі ездзіць, і там на агульную справу нават ні грошаў няма, ні некага агульна там укладу, нават лайк не паставіць, нават у гэту там $20 гэта членскія взносы не заплаціць. Таксама справа не толькі у прадпрымальнікаў ІП, малый бізнес. Сколькі, напрыклад, што ператварылася наша вось асацыяцыя? Канфедэрацыі, па сутнасці, няма, а Мінскі сталічны саюз таксама, па сутнасці, не існуе. Усе старыя арганізацыі, якія былі з пачатку 90-х, яны таксама ператварыліся ў такія бізнес-клубы людзей, якія падтрымліваюць адзін аднаго. Вось на рынку сёння ёсць попыт на тое, каб стварыць рэальна масавую прадпрымальніцкую структуру, такі альбо асацыяцыю, альбо саюз, якая бы менавіта было адвакатам бізнесу і прадпрымальніцкіх інтарэсаў. Таму што тут не гаворка ідзе пра там рэвалюцыю, пра забастоўку, пра іншыя рэчы. Гаворка ідзе пра тое, каб тлумачыць людзям. Нават ім у незалежнасці ад сцягоў, мовы, арыентацыі, тое, што калі мы не будзем бараніць нацыянальнага прадпрымальніка, мы менавіта будзем голымі босамі, як сказаў адзін палітык. Ну што ж, ёсць, правда, такое удакладненне, пытаецца наш слухач, ці магчыма такая сітуацыя, пры якой падатак у 13% за зняццё грошай з рахунка вышэй за 3000 рублёў у месяц справакуюць масавы адток грошай з рублёвых рахункаў у валютныя.
не будуць ввогуле, то есть тое што будзе, гэта будзе людзі ввогуле будуць здымаць грошы з-за сваіх рахункаў і будзе пераходзіць на кэш. Гэта будзе такая украінізацыя, калі ведаеце, калі мы дазнаемся, як працуе бізнес такі сярэдні малы ў краіне, там людзі з валізамі кэшу ходзяць альбо, напрыклад, там все больш выкарыстоўваюць нейкія токены, нейкія там рахункі, якія просто вне пад кантролем улады. Вось куды спіхваецца эканамічная актыўнасць. І калі вось 13% за зняццё грошаў, па сутнасці гэта азначае увядзенне яшчэ адной валюты, ёсць кэш валюта, а ёсць безнаяўныя разлікі. Гэта настолькі дрэнная рэч, якая зноў яшчэ больш пахавае давер да беларускага рубля. І катэгарычна супраць гэтай меры. Ну і на завяршэнне два такіх пытання, можа быць, не па гэтай тэме, але просто людзі цікавяцца вашым лёсам і вашым стаўленнем. Ну, лёс таму, што Ярослаў, ці будзе ў вас жаданне далучыцца да штаба Ціханаўскай, а то там бяда з разуменнем сітуацыі у будучым. Ведаеце, это сітуацыя. Калі ёсць прапанова і трэба пабдамагаць людзей з рада, ніколі не раз... Я чалавек адкрыты, з Міцер мы з табой размаўляем там кожны тыдзень, вось з іншымі людзьмі размаўляю, там у меня там вельмі добрыя кантакты, але з Ціханаўскай, з штабам Ціханаўскай, хаця я ведаю там людзей, ніколі не размаўляю. І тое, што стан... Ведаеце, мне вельмі занепакоіла адказ на пытанне, вось гэта Chatham House был, які рабілі недавно у студзені людзі, так? Калі вось на пытанне, што новая ўлада, ну, ты людзі, якія вось змагаюцца за ўладу ў Беларусі, калі яны прыйдуць да ўлады, то людзі думаюць, больш за 60%, што яны гэта робяць для таго, каб самому прыйсці да ўлады і абагаціцца, а людзям будзе дрэнна. Гэта сведчыць пра тое, што той эканамічны сацыяльны блок, які ёсць у Ціханаўскай, у Павла Латушкі, усіх тых людзей, якія працуюць за межамі Беларусі, ён вельмі дрэнны, ён неякасны. І людзі не маюць канкрэтных адказаў на пытанне, чаму пасля дэмакратыі, пасля рынкавай эканомікі лібералізацыі ім будзе лепш. Гэта пытанне, на якія там 20 гадоў я ўжо напрацаваў адказы, але попыту на гэтыя адказы ні сярод Ціханаўскай, ні сярод Латушкі, ні сярод іншых структураў няма. І гэта вось дзіўна для мяне, што і Лукашенко ён не бярэ гэтыя рэкамендацыі і прапановы, таму што ён бальшавік-ленінец, то відавочна. Я, як паслядоўны ліберал, абаронца прадпрымальніцтва, прапаную гэта для розных палітычных сілаў, і тыя палітычныя сілы, якія супраць Лукашенка, таксама гэтага не бяруць, яны зайграюць. Я ведаю, для мяне гэта вельмі вялікая загадка, чаму не рэльефна і супрацьпаставіць бальшавізм, ленінізм Лукашенка, напрыклад, поглядам паслядоўнага лібералізму, якія прапануюць шмат эканамістаў, і я ў тым ліку. Ну што ж, гэта как бы так, намёк Ганне Красулінай, прэс-сакратарцы Ціханаўскай і партыйнаму паплечніку Ярослава Романчука. Яна была маёй прэс-сакратаршам, калі я был кандыдатам прэзідэнта. Вось, маеце, так бы мовіць, падход ці выхад, а нешта не карыстаецеся ім. І на заканчэнне жартаўлівае пытанне. Хлопцы, дзяўчаты, галоўнае пытанне, ці падпісаўся Ярослаў на YouTube-канал Сергея Чалава? Я не ведаю, што он ёсць. Вось бачыце, а вы кажаце, што ўсё пра эканоміку ведаеце. Ну. А што, гэта нейкі эканаміст, ці што? У меня есть подпіска на Гурыева, на Іларіонова, на шмат эканамістаў, якія рэальна сур'ёзныя людзі. А Чалава гэта, ну, ваш калега. Я вось больш на Еўрарадыё падпісаны, безумоўна. Так, Сергей, гэта ён сказаў, я не маю ніякага дачынення да этой правакацыі. Дзякуй вялікі. Ярослав Романчук, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.